У конкурсным праекце відэаролікаў «Мы адзіная каманда» прынялі ўдзел больш за 60 прадпрыемстваў Гомельшчыны. Кожная старалася ўнесці сваю разыначку і расказаць больш аб сваёй працы. Напрыклад, першасная прафсаюзная арганізацыя Палецкага дзяржаўнага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка за аснову відэароліка ўзяла аўтарскую песню Марыны Шпарун. Жанчына працуе ў аддзеле прававой кадравай працы і шмат гадоў займаецца ў ансамблі Палескага запаведніка. Некалькі гадоў таму яна напісала песню аб прафсаюзах і разам з любімай краінай, якую да гэтага часу выконвае на канцэртах. У конкурсе відэаролікаў калектыў Палескага запаведніка заняў першае месца. У нас работают люди из 3 административных районов. То есть заповедник – это и Хойникский район, это Брагинский район и Наравлянский район. Участки между собой разделены, люди не всегда могут видеться, встречаться. Конечно, не то, что они все друг друга знают, а видятся редко. Да? И вот наши профсоюзные мероприятия как раз-таки направлены на то, чтобы коллеги между собой могли встретиться, познакомиться, провести время интересно. Конечно, сложно в 1 минуту вложить было все направления нашей профсоюзной работы. Это была самая большая сложность, потому что хотелось отразить и спортивную работу, культурно-массовую, и охрану труда зацепить, да, и туризм, и патриотику. Но, мне кажется, у нас получилось. Но, в любом случае, мы очень старались. Больше за 1000 членаў прафсаюзаў налічвае першасная прафсаюзная арганізацыя адкрытага акцыянернага таварыства «Гомельскі хімічны завод». У ідэю відэароліка ўклалі працу завода, працу прафсаюзнай арганізацыі. Галоўнай задачай было паказаць моладзі, што калектыў – гэта не толькі праца, гэта тыя сферы інтарэсаў, якія аб'ядноўваюць калег. Прежде всего, драйвовый ритм, тот ритм, который в тренде. Мы рассчитывали на молодежь, рассчитывали на среднее поколение. Зацепили, конечно же, музыкой, зацепили словами, зацепили теми лицами, узнаваемыми лицами для нашего коллектива, которых видят всегда на всех мероприятиях. То есть узнаваемостью прежде всего, ну и пропагандированием общественной работы. Ну, в целом, ту работу, которую мы делали, мы все показали в нашем ролике. Дэбютны праект «Мы адзіная каманда» ад прафсаюзаў Гомельшчыны накіраваны на папулярызацыю прафсаюзнага руху, павышэнне іміджу арганізацыі і ўцягванне працаўнікоў у прафсаюзную дзейнасць. Лепшыя відэаролікі, прадстаўленыя на конкурс, адлюстравалі згуртаванасць калектываў, прадэманстравалі актыўную прафсаюзную работу і расказалі аб дасягненнях арганізацый. Мы проводим его впервые, но с учетом поданных заявок и того интереса, который это вызвало у каждого предприятия, мы думаем, что будет он проходить ежегодно. Жюри очень сложно было выбирать победителей, потому что все видеоролики достаточно качественные, много из них подготовленных профессионально. Выбрать кого-то было очень сложно, но, как в любом конкурсе, всегда хотелось определить победителя, которые получат достаточно хорошие денежные премии от нашего объединения профсоюзов. За 120 гадоў прафсаюзы прайшлі вялікі шлях і сталі сапраўдным фундаментам сацыяльнай стабільнасці і справядлівасці ў нашай краіне. Дзеючыя на прадпрыемствах, у арганізацыях і установах першаснай прафсаюзнай арганізацыі аказваюць бясплатную юрыдычную дапамогу, заключаюць калектыўныя дагаворы, якія падтрымліваюць работніка на ўсіх этапах жыццёвага шляху, прадугледжваючы гарантыі як для моладзі, так і для ветэранаў. А самае галоўнае – сплачаюць калектывы. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».